У доме по вуліцы Сацыялістычнай знаходзіліся пенсіянеры і 4 непаўналетніх дзяцей. Да прыбыцця падраздзяленняў МНС будынак палаў, дах бурыўся ўнутр, а з'едлівы дым не пакідаў шансаў выбрацца самастойна. Да прыбыцця пажарных відавочцы дапамаглі выбрацца з агню пенсіянеру і старэйшаму дзіцяці. 73-гадовая гаспадыня дома загінула на месцы. Пра тое, якая атмасфера панавала ў гэтым доме, сёння са слязамі на вачах успамінае ўся вуліца. Александра жыве праз некалькі дамоў і блізка ведала загінуўшых. Расказвае, бабуля душы не чула ў праўнуках і заўсёды з вялікай радасцю прымала іх у гасцях. Самога пажару жанчына не бачыла. Скрозь сон пачула шум, але нават падумаць не магла аб страшным. И обычно у нас по улице очень много людей ходит, а тут, как назло, никого не было. Вот так говорят, хотим предупредить, не надо ставить на зарядку ни телефоны, ни какие-то батареи, особенно скутера сейчас у многих электрических и все остальное. Это загорелись батареи. А так как они были на веранде, там за домом есть веранда, откуда вход, получилось, что задымление, они угорели дымом. У агні абарвалася жыццё не толькі пажылой жанчыны. Вогненная стыхія забрала 2 дзяцей. Прибывшими на место медицинскими работниками осуществлялись необходимые мероприятия по спасению пострадавших. Медицинская помощь оказания были продолжены в отделении анестезиологии и реанимации нашей больницы. К сожалению, 2 пострадавших детей получили повреждения, которые оказались несовместимы с жизнью. 3-й пострадавший ребенок посредством автомобиля санавиации был транспортирован в учреждение Гомельская областная детская клиническая больница. А гэта ўжо кадры з рэанімацыйнага аддзялення, дзе ўрачы змагаюцца за жыццё 7-гадовага хлопчыка. З'едлівы дым сур'ёзна пашкодзіў органы дыхання. Прагнозы рабіць пакуль рана. На сёння стан стабільна цяжкі, дзіця пад кругласутачным наглядам. Управленне следчага камітэта па Гомельскай вобласці праводзіць праверку па факце гібелі на пажары 3 чалавек. Прызначаны комплекс экспертыз, каб дакладна адказаць на пытанне, што паслужыла прычынай начной трагедыі. На месте трагедии работали следователи районного и областного подразделений, а также криминалистического отдела УСК. Для установления точной причины смерти назначены судебно-медицинские экспертизы. Для установления механизма возникновения и развития пожара будет проведена пожарно-техническая экспертиза. Следства назаве дакладную прычыну надзвычайнага здарэння пазней, але чалавечае жыцце ўжо не вярнуць. Супрацоўнікі МНС зноў звяртаюцца да кожнага, перш за ўсё. Асабістая бяспека і пастаянны кантроль. І дробязяў тут не бывае.